Добрый день. История города Гомеля – это не просто череда исторических событий. Это целая эпоха, это культура и традиции, которые сформировали его современный облик и состояние. О ключевых исторических фактах и личностях, которые повлияли на его развитие, в нашей программе. Начало 20 века город Гомель встретил как развитый культурный и экономический центр. Однако спокойное развитие города было прервано началом Первой мировой войны. В городе был размещен Гомельский пересыльный пункт, а также фронтовые мастерские по ремонту и изготовлению оружия, транспортных средств, одежды. Действовали эвакуированные предприятия, в том числе и Брестский завод «Арсенал». Со второй половины 1915 года была возобновлена стачечная борьба. Были созданы или восстановлены вновь большевистские организации. Крупнейшим революционным событием того периода стало восстание на пересыльном пункте в 1916 году. В марте 1917 года начал работать Гомельский совет рабочих и солдатских депутатов, чуть позже Гомельский уездный совет крестьянских депутатов, и была создана объединенная организация РСДРП. Гомельские большевики первыми из Советской Беларуси отмежевались от соглашателей, то есть от меньшевиков и эсеров, и создали собственную организацию Полесский комитет РСДРПб. Однако на белорусских землях продолжалась Первая мировая война, и 1 марта 1918 года войска Казеровской Германии захватили город над Сожем. Захватчики уничтожили все органы советской власти и установили жесткий оккупационный режим. Однако власть Германии продолжалась на этих землях недолго. 14 января 1919 года в город вошли части Красной армии, которые принесли сюда советскую власть. Были проведены выборы в городской совет, где утвердилась партия большевиков. После Первой мировой войны и гражданской войны город находился в ужасном состоянии. Сотни жилых домов требовали капитального ремонта. В городе бушевала дизентерия и тиф. Был полностью парализован железнодорожный узел. До 1/3 всех паровозов в городе требовало ремонта. Завершением боевых действий и восстановлением мирной советской жизни в нашем городе началось и восстановление экономической ситуации. Начал работать завод «Везувий», фабрика «Игель». Было построено 2 кирпичных завода. Возобновил свою деятельность железнодорожный узел. Оздоровление экономики пришло и с введением новой экономической политики весной 1921 года. В межвоенный период город Гомель стал одним из самых развитых. По выпуску промышленной продукции он занял 3-е место после города Минск и города Витебск. Работали такие предприятия, как Гомсельмаш, фабрика 8 марта. Завод имени Кирова выпускал современные станки для всей республики и для всего Советского Союза. Таким подвигом, экономическим подвигом содействовало развитие социалистических соревнований, энтузиазм самих горожан, а также творческий потенциал каждого гомельчанина. Оксана Григорьевна, скажите, пожалуйста, как установление советской власти в нашем городе повлияло на развитие городского пространства? Наш город стал істотна мяняцца, паколькі новая ўлада паставіла новыя задачы, а гарадское асяроддзе заўсёды павінна суадносіцца з тымі ідэямі, якія вітаюць у грамадстве. Карэнныя пераўтварэнні, якія адбываліся, павінны былі адбіцца і на аб'ектах матэрыяльнай культуры, якія сёння мы лічым ужо помнікамі гісторыка-культурнай спадчыны. На тыя часы ўзводзяцца новыя будынкі, звязаныя з кіраўніцтвам горада. Тыя аб'екты, якія павінны былі палепшыць транспартную сетку або штодзённасць гараджан, іх побыт. І, канешне, архітэктура заўсёды з'яўляецца водгукам на тыя патрэбы, якія ёсць і ў штодзённасці. Таму, канешне, з'яўляюцца новыя праекты, якія адказваюць на запыт часу зусім іншым чынам, як гэта параўнанні з тым, як гэта было ў пачатку 20-го стагоддзя. Напрыклад, з'яўляюцца дамы, якія адпавядаюць ідэям агульнасці вядзення побыту. І сярод іх гэта знакамітыя дамы камуны. Вось наш горад адзін з немногіх у Беларусі, які на сённяшні дзень мае такі цікавы аб'ект і звонку, і знутры. І галоўнае, гэта не толькі тыя знешнія параметры, якія там мы можам разглядаць, а самае важнае, гэта якія ідэі ўкладваліся інжынерамі, архітэктарамі пры ўзвядзенні гэтага аб'екта.
і якім патрэбам ён павінен быў адпавядаць і павінен быў служыць. Оксана Григорьевна, а можем ли мы говорить о том, что вот, например, дом коммуны, о котором вы упомянули, является как раз таким символом преобразований советской власти, которые произошли в данный период? Да, сапраўды, гэты аб'ект з'яўляецца сімвалам гэтых трансфармацый у сацыяльным жыцці і ў сямейным жыцці жыхароў, паколькі ён прадугледжваў зусім іншыя падыходы і да рассялення, да правядзення вольнага часу, да выхавання дзяцей. І гэтая архітэктура, якую мы можам сёння назіраць, сапраўды адпавядае гэтым задумкам. Оксана Григорьевна, мы с вами находимся как раз-таки перед домом коммуны. Скажите, пожалуйста, что он представлял из себя внутри и что он привнес в быт горожан? Гэты будынак быў створаны на памежжы 20-30-х гадоў. Згодна праекту і вырашэнню архітэктара Шабунеўскага і інжынера Ханіна. Сапраўды, гэта быў новы па сваёй сутнасці і па форме будынак у нашым горадзе. Да вайны ён быў самым высокім, і тады ў ім было пабудавана аж 7 паверхаў. У адпаведнасці з маштабізацыяй савецкага часу было прынята адзначаць поспехі савецкай улады маштабнымі збудаваннямі, маштабнымі праектамі. Таму ён займае, як вы можете заўважыць, і сёння аж цэлы квартал. Гэты будынак быў першым домам камунай у гэтым краі. І трэба сказаць, што гараджане раней такога не ведалі жылля. Ён быў створаны спецыяльна для рабочых вагонарамонтнага завода. Тады ў гэты час, у 20-е гады, вітала ідэя пра тое, што побыт людзей па-за межамі працы павінен быць агульным. І вось гэтая думка была ўкладзена ў архітэктурны аб'ект. Сапраўды, пачынаючы з другога паверха і аж да самага верху, распалагаліся жылыя пакоі. Гэта былі такія нават не кватэры, як мы сёння разумеем, а такія секцыі ячэйкі ў 2-3 комнаты, і разам з імі распалагалась невялічкая кухня-ніша. Вось гэтыя маленькія пакойчыкі і былі прызначаны для адной сям'і або для тых, хто яшчэ не стварыў сям'ю. На кожным паверсе можна было пакарыстацца асобнай такой плошчай, якая прызначалася для пакоя адпачынку, для дасуга, для розных форм правядзення вольнага часу. Там жа меліся санітарныя вузлы і агульная кухня, каб рыхтаваць ежу. Аднак ідэя гэтага новага дома, як і іншых дамоў камуны, была ў тым, каб палегчыць жыццё гамельчанкі, гараджанкі. Таму на першым паверсе было прадвызначана месца для сталовай, каб быў новы тып харчавання. Гаспадыня не рыхтуе толькі сама, а яшчэ і рыхтуецца ежа для ўсёй сям'і, і можна выходзіць на першы паверх для харчавання. Там же было адведзена месца і для бібліятэкі. 20-е гады, пачатак 30-х гадоў – гэта той час, калі бароліся за адукацыю, за павышэнне адукацыйнага ўзроўня. І адбывалася ліквідацыя непісьменнасці, хаця 100% з ёй уже як бы не было вырашана, але тым не менш. І вось гэтая бібліятэка-чытальня павінна была задавальняць патрэбы жыхароў гэтага дома у кнігах, газетах, у грамадскіх брашурах, якія былі модныя, папулярныя і абавязковыя на той час. І, канешне, такая думка пра тое, што жанчына і ўвогуле сям'я будзе мець больш кантактаў у вольны час па-за межамі работы, прыводзіла да таго, што побыт будзе агульным. Аднак мы ведаем, што гэтыя такія намаганні не здолелі стаць усеагульнымі. І гэты дом апынуўся адзінкавым у Гомелі. І прыйшоў час, такія дамы перасталі будаваць, гэта ідэя не ўвасобілася у далейшых архітэктурных праектах. І да вайны, тым не менш, гэтае збудаванне было самым высокім у нашым горадзе. І сапраўды у час Вялікай Айчыннай вайны на гэты высокі тады будынак быў узняты чырвоны сцяг у гонар юбілея 25-годдзя кастрычніцкай рэвалюцыі. Гэта быў сімвал таго, што гамельчане не пакарыліся фашызму, што яны імкнуліся бароцца, і што ідэя пра тое, што сваю зямлю трэба берагчы, яна заставалася заўсёды. А для таго пакалення мужнага, стойкага увасобілася яшчэ і ў іх учынках. Оксана Григорьевна, а как сложилась судьба данного дома в дальнейшем? На жаль, у гады Вялікай Айчыннай вайны
гэты дом моцна пацярпеў. І пасля вайны з 1946 па 49 год яго аднаўлялі нанова. Потым у мірныя гады тут размяшчаліся магазины, гандлёвыя розныя кропкі, і ён выкарыстоўваўся як жыллё для гамельчан. І трэба сказаць, што ў рэшце рэшт гэты дом, хаця ён і адзінкавы, усё ж такі ён сімвал таго, што савецкая ўлада імкнулася ператварыць жыццё людзей на новы лад, каб якасць гэтага жыцця змянілася, і гарадская наша прастора моцна змянілася. І не толькі за кошт архітэктурных праектаў, але і за кошт таго, што змяніліся і палепшыліся правы жанчыны, якая стала роўнай з мужчынай, і з'явіліся правы выбіраць дэпутатаў, правы для таго, каб мяняць аблічча, сацыяльную прастору свайго месца, дзе ты жывеш. І, канешне, гэта моцна паўплывала на гарадское асяроддзе ў цэлым. И надо отдать должное, что, конечно же, в независимой уже Республике Беларусь, благодаря политике нашего главы государства в первую очередь, у нас сохраняется не только в нашем городе, а повсеместно в каждом городке, в каждом поселке, в каждой деревенке вот такие вот историко-культурные объекты, которые являются как раз-таки свидетелями той великой эпохи. Сегодня в нашей программе мы рассмотрели, как город Гомель развивался в период советской власти. Он сохранил ту историческую традицию, на которой базировался долгие годы. Однако впереди его ждала Великая Отечественная война и немыслимые испытания.